Прывітанне, сябры. Это падкаст сведкі левай рукі Гіцеля. І мы абмяркуем тое, што мы пабачылі за гэтыя 2 дні, а пабачылі мы шмат чаго. І пачнем мы з гульні, пачнем з канца. Пачнем з гульні, якая скончылася літаральна некалькі секунд таму. Здаецца, гэта, ну, можа, не галоўнае на гэтай стадыі паядынак, але я думаю, што годнае месца ён зойме ў нашых успамінах пра гэты турнір. Гэта Германія, Партугалія. Зборная Партугаліі выйшла ўпершыню ў сваёй гісторыі у паўфінал чэмпіянату свету. Пакуль жывыя эмоцыі нашы на гэты конт. Падзяліся імі, Ваня, раскажы, як табе. У якісьці момант, і гэты момант настаў якраз на 31-32 хвіліне. Не памятаю дакладна. Я зразумеў, што з гэтым судзействам, як бы матч не завяршыўся, мы ўсё роўна будзем казаць, што гэта несправядлівы вынік. Прычым суддзі свісцелі ў абодва бакі, свісцелі тое, што не трэба, не свісцелі тое, што трэба. А калі б Цэрбі не вярнуўся на пляцоўку у моманце, калі суддзі свіснулі фол у атацы, калі пятка стаіць у зоне і калі ёсць рух, які проста вырубае гульца, гэта было б дзіўна. Але з іншага боку, выдаленне Фрады, прабачце, калі гэта чырвонае, то я такі гандбол не хачу глядзець. Калі мы адкідваем судзейскі фактар, альбо, я не ведаю, клоунскі фактар, то трэба глядзець на тое, як яно было. Партугальцы, напэўна, былі лепей, тому што яны згулялі як каманда, а не як Анді Вольф і 6 хлопцаў, якія яму намагаюцца дапамагчы. Ну, я трошачкі не пагаджуся з табой. Там усё ж такі Анді Вольф, безумоўна, гэта, па-першае, гулец матча, нягледзячы на тое, што яго каманда саступіла. Ну, на гэтай стадыі так бывае, але не вельмі часта. А па-другое, нядрэнны паядынак для Юры Кнора. І ты ведаеш, на што я звярнула ўвагу ўпершыню, што ў тайм-аутах ён вельмі шмат на сябе браў лідарскай ролі, і гэта нядрэнна для маладога хлопца. Ну, на яго пазіцыі гэта натуральна, але тым не менш я бачу, што Альфред Гісласон такога дапамагае вырасці сапраўднаму лідару, і гэта добра. Цяжка тут шукаць штосьці добрае для зборнай Германіі. Мы бачылі гэтыя твары пасля фінальнага свістка, але так, на жаль, сёння у пэўных момантах гэта было, когда в товарищах согласия нет, на лад их дело не пойдет. Гэта нельга адкідваць таксама. Пры гэтым цяжка казаць, што ў партугальцаў штосьці было там радыкальна іншае, але ўсё вырашыў адзін з братоў Кошта. Зноў-такі. І калі мы кажам пра братоў Кошта, Кіка Кошта распачаў гэты матч са статыстыкай 1 з 4. У яго не шло, але там быў Анді Вольф, які проста ў першыя 10 хвілін ён выратаваў гэтую каманду, не даў ёй патануць, таму што, прабачце, калі каманда закідвае 1 за 10 першых хвілін і потым яшчэ вяртаецца, то гэта дасягненне. Гэта ў першую чаргу дасягненне кіпера. Ты кажаш, што нічога ў партугальцах гэтых не было. Я не пагаджусь, што было адрознае ад усяго таго, што мы бачылі. Гэта тое, што партугальцы закрылі Рэнарса Ушынца. Там была такая дыра у нямецкай атацы. З пазіцыі Ушынца нічога не ляцела, і ён у якісьці момант проста ўжо перастаў нават спрабаваць. Ён паспрабаваў, трапіў у слупок адкрытай пазіцыі, там ляцела штосьці, але так, безвынікова. Ну, яго яшчэ і вырубілі там у пэўны момант. Усё ж такі яму прыляцела ў галаву нядрэнна. Тым не менш, партугальцы за гульню ў абароне і гуляць цэлы тайм без асноўнога цэнтральнага, гэта ўжо ўзровень. Ці дапаможа гэты ўзровень у паўфінале супраць датчан? Абсалютна не.
Усё ж такі, як бы там ні было, мы віншуем зборную Партугаліі. Гэта сапраўды вельмі важнае дасягненне. Гэта трыумф партугальскага гандбола і вынік усёй той працы, якая адбываецца ў краіне на працягу апошніх 10 гадоў. Мне толькі вельмі вельмі шкада стала, што, на жаль, вось не пабачыў Альфрэда Кінтана. Ён бы зараз упісаўся ў гэтую зборную проста выдатна, але жыццё такое жыццё. І дзеля справядлівасці мы не крытыкуем гэтую зборную Партугаліі за гэтую перамогу, яны яе заслугоўваюць, але нам шкада, што абставіны такія, што суддзі паўплывалі на гэты матч вельмі шмат. Ну што, пяройдзем да матча, які мы абмяркуем секунд за 15. Ну давай. Ну што, датчане пачалі гэты турнір? Нарэшце. Ты бачыў, ты глядзеў увогуле матч? Я глядзеў гэты матч, там цікавы быў тайм-аут у першым Якабсон. тайме, і ўсё. Так. Якабсон проста вар'яцеў у пэўныя моманты, і ён выкрыкваў, на працягу паядынка там у бок сваіх хлопцаў шмат чаго, і гэта было, так, вельмі выразна. Класны ўсё ж такі ён трэнер. Але фіксуем. Датчане на гэтым турніры перамагаюць сваіх супернікаў прыкладна з розніцай 13,4 гола, і гэта не тое, дзеля чаго мы глядзім матч. Давай яшчэ адзначым першы тайм у выкананні Мацеса Гіцеля, які ніводнага разу не закінуў да 22-й хвіліны, калі я не памыляюся. І там ён проста як такі распасоўшчык дзейнічаў. І гэта прыемна, гэта таксама нейкая змена ролі. Што цікава, нават калі ўжо пачаўся гэты garbage time, Гіцель заставаўся на пляцоўцы. Ён быў незадаволены сабой, і ён хацеў штосьці паказаць. І ўжо тады сысці з пляцоўкі і там пасядзець на лаве. Але, добра ведаць, што яму яшчэ штосьці цікава ў гэтых абставінах. Яму штосьці цікава Расмусу Лаўге. Вось што здзівіла мяне таксама ў гэтым паядынку. Здаецца, у яго ж была нейкая траўма там перад. У яго былі праблемы са страўнікам цягам турніру. І не было зразумела, ці будзе ён гуляць. Там яго на некалькі матчаў здымалі, потым ён павярнуўся на пляцоўку. І ён адзін з самых дарослых у гэтым складзе зборнай Даніі, атрымліваецца. І вядома, што нашы кампліменты таксама Эмілю Нільсону. Так, але яго ніхто не запомніць, таму што быў Вольф, які такія хлопцы. Вось гэта ўзровень, трэніруйцесь, прыходзьце. Ну што, твае прагнозы на паядынак Данія-Партугалія мінус колькі? 5, не больш. Я думаю, 7+. На жаль, мне здаецца, што вось гэтая гульня для партугальцаў сённяшняя была плюс-мінус галоўнай на гэтым турніры, але я вельмі спадзяюся на бронзавы медаль для гэтай каманды. Я таксама спадзяюся, што партугальцы возьмуць медалі, таму што мне вельмі не падабаецца каманда з іншай паловы. Давай тады да іх і пяройдзем. Што, я хачу пачаць з вельмі грунтоўнага каментара. І там вельмі грунтоўна расказваецца пра тое, што харваты, хіба што не найлепшыя ў абароне на гэтым турніры, з чым мы не спрачаемся, таму што харваты сапраўды, асабліва калі мы ўлічваем, што робіць Кузмановіч і як яму дапамагае абарона, гэта топ-клас. Тут няма ніякіх нават сумленняў. Чаму я кажу, што я чакаю ад харватаў большага? Таму што у іх нават з колькасцю адсутнічаючых гульцоў адна з найлепшых ліній у атацы, у плане таго, што там ёсць вельмі дасведчаныя гульцы, якім ўжо нічога не трэба тлумачыць. У іх ёсць суперталенты.
Але вось гэтае ўсё у атацы не працуе. Вось проста не працуе. Дзеля справядлівасці. Не тое, каб няма эксперыменту. Эксперыменты ёсць. Проста ну, вось пераборам гэтая задача не вырашаецца чамусьці. Так, згодна з табой тут, але гандбольныя богі былі на баку зборнай Харватыі ў той вечар, таму што таксама ўсё вырашылася ў канцы паядынка і так сімвалічна, што там важную ролю, не ключавую, але важную адыграў Дамагой Дубняк, які ўсё ж такі вярнуўся, у чым мы мелі пэўныя сумневы, там незразумела было па характары траўмы, ці зможа ён яшчэ згуляць. Я лічу, што гэтая перамога гэта шмат у чым трэнерскае дасягненне, але яшчэ момант таксама дзіўны у дачыненні да Дагура Сігурдсена, гэта тое, што ён Ігора Карачыча адчапіў ад гэтага склада. Мне здаецца, што лагічна было б разлічваць менавіта на гульцоў такога ўзроўню, такога ўзросту. Але вось бачыш, што тым не менш пераможцаў не судзяць, все спрацавала. Ну так, тут так спрэчнае рашэнне трэнера, але калі гэта працуе, тады гэта працуе. Ну то бок, калі б гэта не спрацавала, напэўна, там стрэлы паляцелі бы у яго напрамак, але ўсё ж я таксама лічу, што тут ёсць трэнерскі складнік, але вось ведаеш, для мяне гэта у першую чаргу просто кара за такую поўху здароваму сэнсу, якую даваў Кема. Прапусціць 3 мячы, калі твая каманда гуляе 7 супраць 5, ты ведаеш, што 3 ласі ўжо не супадзень. Ёсць такое. Але зноў-такі зборная Харватыі на міліметрах ад паразы выходзіць у паўфінал. Ці ёсць там якія-небудзь перспектывы ў гэтай каманды, як ты лічыш? Наўрад ці. Поспех з венграмі, ён такі, гэта звышвалявая перамога. Ну, 5 брамак запар здабылі харваты ў канцоўцы. І гэта яшчэ сведчанне таго, што венграм ой-ой-ой, як не хапала абаронца выдаленага. Зноўку ж, мы маем выдаленага абаронцу, далей партугальцы здолелі, а венгры не. Калі мы глядзім на харватаў, ну, напэўна, гэта лепш, чым было. У гэтай каманды ёсць патэнцыял. Па венграх яшчэ важна дадаць, што вось ты слушна сказаў пра Патрык Лігетвары, это быў выдалены гулец. І вось я таксама звярнула ўвагу, наколькі змяніўся малюнак гульні і ўвогуле дзеянні, так, зборнай Венгрыі. У папярэдніх паядынках, ну, не было такога адчування, што на ім шмат што завязана, але вось тут менавіта сустрэча з харватамі показала, што гэта слуп. Ну, увогуле, калі мы глядзім на харватаў і венграў, не такая доўгая лаўка. Ну што, да зборнай Францыі. І тут мне варта пасыпаць галаву попелам, таму што менавіта я чамусьці перад стартам чэмпіяната казала шмат некампліментарных слоў на адрас Лукі Карабаціча. І тут можна падумаць, што ён паслухаў нас і вырашыў нам адпомсціць. Але мы ведаем, што гэта не так было, просто так здарылася. Але ўвогуле паядынак выдаўся звышнервовым, і зноў-такі галоўнае пытанне, якое хвалюе ўсіх заўзятараў гандбольных. Што не так з кармай у зборнай Егіпта? Таму што гэта ўжо проста не смешна. Мы ўзгадваем усе вырашальныя для яе паядынкі з чэмпіянату свету 2021 года, так? Мы ўсе памятаем гэта фота, дзе Лассе Сван абдымае Ахмеда Аль-Ахмара. Гэта былі паядынкі са шведамі. Таксама яны саступалі ў 23-м годзе. На Алімпіядзе ў нас разрывалася сэрца ад пройгрышу гішпанцам. І вось зноў, на гэты раз французы. Калі гэты праклён скончыцца? Гэта немагчыма. Гэта проста немагчыма. Як бы яно не было, мы вельмі ўдзячныя зборнай Егіпта. Тое, што яны паказваюць, што гэта футбол медалёвага ўзроўню. Вось на дадзены момант, калі мы адкінем датчан, якія яшчэ не пачалі гуляць,
на мою думку, яны ўсё яшчэ не пачалі гуляць. І французы да гэтага матча таксама не гулялі. А вось егіпцяне гэта каманда, якая гуляла, тому што ну там класа менш, там палова гульцоў у ростары яна у чэмпіянаце Егіпту гуляе. Ау, еўрапейскія клубы, падпісвайце іх хутчэй. Хутчэй. Чаго вы чакаеце увогуле? З тых каманд, якія гулялі, это была, напэўна, адна з найлепшых каманд, якую мы бачылі вось менавіта па гэтай стабільнасці, па гульні, па якасці. І ну вось адзін матч усё вырашае. На жаль. 0,3 секунды. І відэапаўтор, калі б яго не існавала. Не, ну там суддзі адразу зафіксавалі. Фіксавалі, так, ну яшчэ, ну так. Тым не менш, ну гэта вельмі крыўдна, вельмі крыўдна. Я не ведаю проста, як у егіпцян хапае моцы душэўнай з гэтым спраўляцца. І тут, ну, варта ўсё ж такі аддаць належнае і Луке Карабацічу, які на папярэдніх гульнях быў незаўважным амаль што у нападзе. Там 4 мячы былі на яго рахунку. І вось гэта гульня яго жыцця. Ну, як мінімум апошніх гадоў. І як мінімум выступленняў менавіта за нацыянальную каманду. Я бачыла, дарэчы, у сацыяльных сетках, як уся сям'я там за яго перажывала, і на пасляматчавае інтэрв'ю ён ужо выходзіў з адным са сваіх дзяцей. Там ужо проста эмоцыі перахлёствалі. Але зборная Францыі ў паўфінале, як ты думаеш? Ну, мы па папярэднім адказе на маё такое ж пытанне мы зразумелі, што ты думаеш, што яны выходзяць у фінал. Тады ў фінале што гэта будзе? А мы не ведаем. Мы паглядзім, калі датчане пачнуць гуляць. І ці пачнуць увогуле на гэтым турніры? Не, пачнуць. Там партугальцы не дадуць кроў піць. Расслабляцца. Тым не менш, у французаў будзе цяжкі паядынак на Загреб-арэне, потому што гэта Загреб-арэна. Усе будуць верыць у цуд, таму што харваты павінны выкласціся там на 120%. І гэта, дарэчы, той фактар, які падказвае нам, што, напэўна, у матчы за 3е месца у харватаў менш шансаў, таму што яны будуць больш выматаныя. Ну, то бок, калі партугальцы там дадуць слабіну ў якісьці момант, ніхто дрэннага слова ім не скажа. Калі гэта зробяць харваты, іх заб'юць свае заўзятары. Паеш. Так, ну, французы традыцыйна умеюць гуляць на Балканах. Ёсць байка пра Клода Неста, які, калі зборная Францыі гуляла на Балканах, я, правда, ўжо не памятаю, якой дакладна краіне, але гэта не важна, тут прыкладна ўсе краіны гэтым славяцца. Ён не дазваляў да 50-й хвіліны сыходзіць больш, чым у +3. Вот. Таму што ведаў, што тады пачнецца гістэрыка на арэне, і рэдкі чалавек здолее яе вытрымаць. Таму гэты фактар нельга недаацэньваць, я згодна. Але для саміх харватаў ён можа загуляць як у плюс, так і ў мінус. Яны таксама людзі і могуць разгубіцца, напрыклад. Нягледзячы на тое, што частка з іх звыш дасведчаная і гатовая да ўсяго. Паглядзім, вось гэта, мне здаецца, будзе больш цікавы паўфінал, чым другі. Для мяне галоўная інтрыга гэтага паўфінала. Мы прыкладна ведаем, як будуць гуляць французы, што будзе спрабаваць Сігурдсон у атацы рабіць. Ці вернецца Карачыч, напрыклад, таму што, ну, гэта опцыя. Гэту опцыю трэба разглядаць, як мінімум. Што там будзе? Паядынак з венграмі. Гэта ж увогуле сядзіць на лаўцы Іван Марцінавіч. Працей паглядзім. Але я ставлю на французаў, і як у той байцы, ну, там +2, якіх, можа, +3. Не болей за тое. Я не ведаю. Я хачу, каб харваты выйгралі. Я што, у мяне няма глыбокіх пачуццяў да гэтай зборнай Францыі чамусьці. Ведаеш, як добры ты хлопец, але не арол. Вось у мяне штосьці такое да французаў на гэтым турніры. Тут увогуле закіну масток на тое, што трэба абмеркаваць па завяршэнню турніра. А ці цікава тым жа французам і датчанам увогуле на гэтым турніры?
Ну, як яны могуць выклікаць нейкія эмоцыі, калі ну, у іх няма канкурэнцыі? Калі ў іх саміх няма эмоцый. Мне здаецца, што тое, што рабіў сёння Нікалай Якабсэн, гэта была якраз спроба выклікаць гэтыя эмоцыі ў іх. Але як мы бачым, ну гэта цяжка, гэта вельмі цяжка. Так, такое ёсць. Паглядзім. Я думаю, што вось гэтая стадыя чвэрцьфіналаў была самая яркая на турніры, самая запамінальная, як мінімум 3 паядынкі з 4. 3 матчы гэта топ-узровень, гэта тое ж гэта найлепшая рэклама футболу, пра якую толькі можна казаць. Ну хіба што давайце у нас ужо будзе хаця б 4 нармальныя пары рэферы. Тое, што мы бачылі ў апошнім матчы, гэта проста выкінуць, забыць і ніколі не паўтараць. Так, згодна, але ўсё ж такі, нягледзячы на такі вось вынік, калі мы пра апошні матч, усё роўна у нас з табой ён кіпіць больш за ўсё зараз. Зборная Германіі. Як ты ўвогуле ставішся да яе зараз, якія ў цябе пачуцці ў дачыненні да гэтай каманды, як табе ўсё іх выступленне? Ну, слухай, у мяне вельмі дваякія ўражанні, тому што вось да іх менавіта такое ж стаўленне, як да харватаў. То бок мы чакаем ад іх больш, але ў іх там штосьці не атрымліваецца, і гэта не толькі гэты турнір. Я увогуле паглядзеў бы на штосьці, калі б адначасова у нармалёвай форме былі там Кнор, Ушчынц і хтосьці трэці. Кола. Не-не-не, я маю на увазе заднюю лінію. Ты пра заднюю. Ну, хтосьці Кёстер, можа так адносна можна яго аднесці туды, як паўсярэдняга. Я б увогуле паглядзеў там. Сёння мы пабачылі трошку Нільса Ліхтляйна. Мы бачылі Міхальчыка ажыўшага, мы бачылі Кёстера, мы бачылі Віцке. Калі гэта будзе нейкі механізм, які будзе працаваць там, ну, не ва ўсіх выпадках, але ну, хаця б у адсотках 80, будзе вельмі цікава, будзе вельмі добра. Але мы бачым, што ў нас ёсць вось гэтыя маладыя каманды без досведу, але з вялікім патэнцыялам, і ў іх ёсць праблемы з тым, як выбудаваць гульню ў зборні. У клубах яны ўсе на першых ралях, але тут яны прыязджаюць і быццам бы не ведаюць, што рабіць. Часткова пагаджуся, не ведаюць, што рабіць, магчыма, у пэўнай ступені, але вось мне здаецца, што гэтай камандзе крышачку не хапае вось 2-3 гадоў досведу. Вось ім варта крышачку падрасці. Гэта і ёсць, гэта адаптацыя. Ну, дасведчаны гулец, яму не трэба тлумачыць, як гуляць з іншым гульцом. Я ведаю, што мне трэба рабіць, мне не трэба там падлаштоўвацца пад іншых. Але ну, гэта пакуль што не пра гэтыя каманды. Адзіная каманда, у якой гэта неяк працуе, гэта зборная Партугалія, але гэта генерацыя, якая ідзе ўжо даўным-даўно, і ну, малодшаму з братоў кошта 19 гадоў. Але ён з імі гуляе ўжо ну колькі там спакон вякоў. Ну так, у мяне не ўкладаецца ў галаве, дарэчы, наколькі яны маладыя хлопцы ўсе там партугальцы. Напрыканцы абмяркуем яшчэ адну каманду, якая здабыла ўжо трафей. Злы ты чалавек, Ваня. Ну, трафей ёсць. Прычым я б сказала, што здабыла ва ўпартай барацьбе, між іншым. Калі ты бачыў гэты матч, я не, таму што мяне неяк так з мазахізмам не вельмі ўсё добра. Не мая рыса. Я намагаюся быць ментальна стабільным, таму такія матчы не для мяне. Мы кажам пра зборную Польшчы і паядынак за прэзідэнцкі кубак. Так. Ён скончыўся серыяй 7-метровых, у якой палякі былі лепш за амерыканцаў, 3-1. Матч, гледзячы па статыстыцы, быў такі вельмі цяжкі для палякаў. Яны дзесьці там адыгрываліся з -3, можа даже
можа нават -4 там было ў нейкі момант. Не гэта галоўнае. Тое, што мы пабачылі ў прэзідэнцкім кубку, гэта каманда з пагасшымі вачыма, якая разумее, што яна не там, дзе яна павінна быць, намагаецца дзесьці знайсці, ну, вось нейкія прычыны гуляць далей, і ўсё скончваецца тым, што у апошнім матчы з пляцоўкі выносяць Міхала Алейнічака і Арэка Марыта. І у гэты момант я разумею, што стратэгія Віслы яна нармалёвая. То бок мы пусцім на чэмпіянат Марцела Язбжэмскага, астатнія, ну, хай адпачнуць. І гэта не ўсё. Яшчэ быў скандал з тым, што Каміль Сыпшак гуляў відавочна з траўмай, і якісьці момант ён з'ехаў у клуб далечвацца, і падаецца мне, што гэта гісторыя, ведаеш, такая савецкая, постсавецкая сістэма, калі гэта нацыянальная каманда, і ты павінен усё, да якімі заўгодна коламі ты гуляеш, не беражэш здароўе, ніякага жыцця, акрамя зборнай у цябе няма, ты павінен аддаць усё. Насуперак, ну, логіцы. Гэта ўжо не працуе і не працуе шмат гадоў. Спорт высокіх дасягненняў, які існуе зараз, не прадугледжвае такой пазіцыі ахвяры заўсёды. І гэта проста немагчыма. І ў дадзеным выпадку мы абмяркоўваем з табой тое, што чалавек перадусім выбраў здароўе, а на іншай шалі было 25е месца, атрымліваецца, так выніковае. І трафей. І трафей, прабач. Ну, тут я не ведаю, проста, мне здаецца, няма нават самых заядлых заўзятараў зборнай Польшчы, якія будуць яго там абвінавачваць. Усё тое, што я бачыў, усе на ягоным баку ў гэтай сітуацыі, таму што ўсе разумеюць, што, ну, блин, нават калі Сыпшак гэта праблема, гэта не галоўная праблема гэтай каманды. Відавочна, што гэта не так. Насамрэч будзе цікава прасачыць наступствы гэтага турніра і для зборнай Польшчы, і для некаторых іншых каманд таксама. Але для зборнай Польшчы, мне здаецца, яны павінны быць вельмі істотнымі. Ну, мы гэта ўбачым, я думаю, на наступным тыдні, і штосьці мне падказвае, што не да лепшага будуць змены. Таму што мы абмяркоўвалі, што Славамір Шмаль стаў прадседателем федэрацыі, і гледзячы па усім інтэрв'ю, якія мы бачылі да гэтага моманту, там зборная на першым месцы, папулісцкія лозунгі і толькі. Ну, як заўсёды. Гэта яшчэ такія палітычныя гульні. Справа пакуль не пачалася. Ну што, мы глядзім наперад. У нас застаюцца паўфіналы. 30 студзеня Францыя, Харватыя, 31 Данія, Партугалія, і 2 нас чакае галоўная гульня гэтага турніра. Гэта, спадзяюся, будуць 3 цікавых матчы. Ты аптыміст? Я аптыміст, але я спадзяюся, што зборныя Францыі і Даніі яны тарчаць нам шмат чаго, і мы ведаем, што яны нам не дадалі, таму паглядзім. І львам не даклалі мяса. Але дзякуем усім тым камандам, якія даклалі нам яго ў чвэрцьфіналах. Гэта было крута. Дзякуй і да сустрэчы ў пятніцу. Дзякуй, да сустрэчы.